Даем сцэну Паўлу Гарадніцкаму. Мужчыны плачуць. Прывітанне, сябры, рады, што вы прыйшлі. Як у вас настрой? Клас. Не гледзячы на такую назву, я хачу, каб вы ўсё ж такі смяяліся падчас спектаклю. Можаце плакаць, смяяцца, не стрымлівайце эмоцый. Гэта спектакль па вершах Мікіты Найдзёнава. Я прывёз яго кніжкі, яны там на ўваходзе ёсць, прадаюцца. Яго новая кніжка называецца «Праспект нежалезнасці». А я буду выконваць сёння вершы з яго першага зборніка, які называецца «Развітанцы», ну і з гэтага апошняга. «Мужчыны плачуць». Это трэці спектакль, ён свежы, таму, можа, штосьці будзе, нейкія эксперыментальныя штукі падчас. Цікава для мяне, цікава для вас, спадзяюся. Спадзяюся, ўсё тэхнічна будзе супер. Класнага настрою, класнага прагляду. Дзякую вам, што прыйшлі. Добра ўсё ж папаліць на балконе ў дождж. Ці няспешна прайсці ўвесь праспект нежалезнасці ўздоўж. Пакрысе дарабіць свае справы ўсе. Калі час то імчыцца, то цягнецца, як кісель. Добра так, па старонцы ў метро чытаць, ці па дзве перад сном, ці паўкнігі за раз дарогай. Добра жыць і не ведаць сваіх сцяжын, і ўступаць у даросласць з усмешкай і перасцярогай. Бывае, ідзеш, паслізнуўся, такі хуяк! Добра хоць што адзеж, зіма як-ніяк. Мінак падыходзіць. Жывы? Ну ты як? А мог жа ціха не заўважыць, або як абысці. Вось вам прыклад нашай з вашай абыякавасці. Далёкае і блізкае, стабільнае і слізкае, жыццё ляціць і блізкае ярчэй ад навальніц. А ноч зусім бяззорная, і думаеш рэзонна, аж неяк падазрона, што спіна не баліць. Гэтак балела злева, думаў, ад ностальгіі. Выклікаў хуткую, бо небяспечна. Кажуць, міжрэбравая неўралгія. З сэрцам парадак. Я ж бессардэчны. У пераходзе халадзенне, аж танчаць зубы. А баяніст матыў вядзе і так джазуе. Яму пад 70, дзядок, але не просты. І чутна, што любіў джазок па маладосці. Ён грае нейкі даўні хіт. Дакладней, шлягер. Хрыпяць гармоніка мяхі, нібы ад смагі. Адкуль у музыцы такой, лічы, савецкай, такі настрой, такі надстрой, і як завецца, так вывяргаецца акорд, што сам безумей. Ад зайздрасці глядзіць у рот яго бяззубы. І гук заціх. Пасля уваскрос на паўімгненні і праз усіх прайшоў наскрозь, як на рэнтгене. На падпітку, што ледзьве стаяць на нагах. Ён яшчэ памачыўся за Белсаюздрукам. Дзень усіх закаханых прайшоў як мага. Так што сэрца спакойна цяпер можа грукаць. Ён хацеў на таксі, а яна на метро. Ён парырваў: «Зоркі ніколі не ездзяць!» Ды ў адказ толькі лае ягоная лэдзі, і ад стомы абодва не падаюць ледзьве у нецвярозым святле ліхтароў ліхвяроў. Псіханула. Пайшла ў пераход без яго. Ён стаіць на падпітку, папутку не кліча. Можа, з ёй было лепей, ці проста прывычней, ці не можа ўцяміць сам, што да чаго. Углядаецца ў цемру, бы нешта знайшоў. Праз хвіліну з'явілася тая прапажа. Усміхаецца, бачу, яму нешта кажа. Ён шчаслівы, а там мой аўтобус прыйшоў. Мы знаёмыя толькі вечар, а я ўжо ведаю твой пін-код, колькі каштуе твой мані і педыкюр, прызнаюся ў сімпатыі і ў тым, што шукаў на год. Пазнаёміцца, можа, год. Ну ладно, загнуў крыху. Я пытаю адразу, ці ёсць у цябе хто? І станоўчым адказам не здзіўлены аніколькі. Не, я не Дон Кіхот, Дан Кіхот. І гэта не тонкі ход. Проста думаю, як не займець сінякоў, не займець сінякоў. Але не, справа толькі ў табе, ува мне. Ты такая высокая і смяешся з маіх жартаў, і смяешся з маіх жартаў. І я дзіўлюся, чаму цябе не сустрэў раней, таму і цалую упарты ледзь не са старту, ледзь не са старту. 10 за ноч. Я рэкордаў не стаўлю. Толькі цяпер маю надзею, маю падставу, маю цябе. Ты ўсё здзіўляешся нашай тоеснасці, як у пустым мы змаглі не пустое знайсці, нешта стварыць з дзікіх фарбаў і нот. 10 за ноч. Ты мне даруеш усе мае колкасці. 10 за ноч, тут жа справа не ў колькасці. Ставіш на кон, рызыкуеш усім і аддаешся зусім. Ты не падумай, я не хвалюся. Ты не хвалюйся, ніхто не дазнаецца. Помніш, як мы не паверылі з раніцы? 10 за ноч. У школе вучыўся заўжды на выдатна, потым скаціўся. Толькі ў каханні з табой вучань здатны. Як загасціўся. Вострае бы лязо. Можна парэзацца. Я забываў сто разоў і выдумляў назоў для гэтай гарэзы. Вогненная бы жар, горача браць рукамі, з гор бачна, як дрыжаў, калі праводзіў да Каменкі, першая нібы раней, і не было нікога, проста знайшла мяне. Ці я знайшоў і знямеў, забыўшы рэжым інкогніта. Стрэмна, што скажа, калі яе папрашу застацца. Трэба неяк перакуліць і перакурыць сітуацыю. У бяссоннай начы, ідучы папаліць на галубец, замыкаю кватэру на ўсе ключы, каб ніхто не прыйшоў і не скраў цябе. Ты не ведаеш, чым усё скончыцца можа, дзе, як і калі, і ад гэтай бездапаможнасці акалічнасці набіраюць памеры культу, прымаюць нехеровыя такія маштабы. Скуль ты узяў, што ты валадар пярсцёнкаў, ці правадыр мух хаця б? Уладальнік дэпрэсіі, хутчэй за ўсё. Канапных спраў дзеяч, безумоўна. Але тое сёе ты ўжо змог. Здолеў цяміць, што жыццё закароткае, каб думаць, што думаюць пра цябе іншыя. Што часам добра, калі ты паголены, а часам, калі з бародкай. А яшчэ што не ты, а цябе вершы пішуць. З табой бы у Рым ляцець, у Лондон ці Мадрыд, а гадаваць дзяцей ці афармляць крэдыт. З табой прасуч Белліт, пра Клімта і Леже, а весці нейкі быт ці планаваць бюджэт. Не ведаеш чаму? Паэт, не даць не ўзяць. Ну што з цябе за муж? Які ты будзеш зяць? Даўно прайшлі часы мільённых тыражоў. Хай грошы не касіць тут, не прасіць бы ўжо. За зборнік свой аўто не возьмеш нам чаму? Не футра, паліто, як справіць на зіму. Жыві музеем муз і зяй, як здольны зяць, але які ж ты муж? Які ты будзеш зяць? Я пытаюся, калі ты збіраешся разводзіцца, і выбіваю Глебу з-пад ног. Ты не чакаеш такіх пытанняў, бо там стабільна, цёпла і сыта, бо там кватэра ў Зялёным Лузе, машына і мама the best. Ну так, у вас же яшчэ сабака. Таму развод немагчымы. Але нават масты і тыя разводзяцца. Ты ўсё ніяк. Нібы нявольніца, нібы бязвольніца, хоць і сцвярджаеш твая. Супраць фармальнасці, супраць нармальнасці, сэрца маё пратэстуе, глядзі. Кажаш, усё яшчэ нас атрымаецца. Ай, не пісці. Вырашыў: трэба рэзаць канцы, каб адным махам. Рэчы твае, што трымаў на гаўбцы, выкінуў нахер. Чутна гудзенне праспекту здаля, ноччу ўсё ціха. Будуць на ранку абновы спраўляць нашы бамжыхі. Буду лічыць цябе самай вялікай стратаю. Хертам. Буду глядзець інтравертам. Стану ляцець інтраветрам. Сэрца трымаў за кратамі і выпускаў у вершах горшых і цікавейшых. Самай вялікай страты. Скажаш яшчэ. І не тое скажаш у роспачы горкай. Гора, як горы, ці горкі, хоць і бывае пустое. Рэжа ад холаду рукі. З восені ў рукавіцах. Чым тут яшчэ падзівіцца, як захавацца ад скрухі? Стужку нібы перамотваю, кожны твой дотык памятаю. Буду лічыць цябе самаю. Буду лічыцца самотаю. Не пішы мне, пішы мне. Чым болей, тым лепей. Я хачу быць у кожным тваім радку. У калючай шыпшыне, хто дбае аб небе, дай руку. Не кажы мне, кажы мне. Магчыма, пачую, што калісьці не думаў ды і не мог. Гэтак сталі чужымі, з чужымі начую. Пад дажджом у ажыне ўвесь прамок. Не сумую, сумую. Штовечар чытаю, што ў цябе адбылося, мне скажа твіт. Браў дарогу прамую і не пытаю, хто быў лепшы, і чаму я з табой so sweet. Зразумеў нарэшце, не мая. Колькі можна? Будзе, хопіць, досыць, але сам папоўз, як немаўля. Ды назад ужо ніхто не просіць. Ну тады на злом, на зрыў, спадзяванні на той вырай танны сам сабе прыдумаў, сам стварыў гэты хісткі шлях выратавання. Вырашыў чужымі атачыць і цябе сарваць нібы пальчатку. А ты сном прыходзіш уначы, кажаш: «Можа, ўсё пачнем спачатку?» Пазванілі ў дамафона. Думаў, ты. Але дзе там? Ты пазвоніш хіба? Ад цябе ўжо даўно след прастыў. Захварэў. А можа быць, дуба даў. Я на росхрыст па праспекце іду і таксама спадзяюся прастыць. Недалёка там хвароба і дуб год праз 100, а можа, праз ты. Сячу, сачу, бягу, бягу. У дзень падзення, ноччу здым і сам нібы на ланцугу. А той ланцуг на дубе тым. Пакуль ты спіш, жыццё ідзе. Як не спрабуй сябе суцешыць. І рэдкі лес у барадзе да ранку робіцца гусцейшы, пакуль ты спіш. Пакуль ты спіш, ідзе жыццё. Не спяць каметы на арбітах, на дрэвах роіцца лісцё, і птушкі зноў ляцяць у твітэр, тралейбус рухаецца ў парк, бітлоў спяваюць на паддашку, губляе галаву Нед Старк, пакуль ты спіш, мяхі прадаўшы. Гарыць мастацтва дзеля мас, турбуе гледачоў без меры. Не спіць ад Марсу Ілон Маск, а Макс даўно ўжо на Венеры, пакуль ты спіш. Гучаць па радыё хіты, і шмат лухты гучыць таксама. Пад свой матыў лятуць гады, і з кожным з іх старэе мама. Штодзень да самазабыцця зыходзіць сонца і садзіцца. І першае тваё дзіця ўлетку мусіць нарадзіцца. Паэт адольвае пакуты і піша, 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 піш. І ўсё здараецца, пакуль ты спіш. У час, калі патрэбна спаць і вырабляць мелатанін, адчайна пішацца і паліцца адчайна. І самакруткі ўсе здыміў, і самакрытыку стаміў я разам з тымі паэтычнымі начамі. У час, калі патрэбна спаць і да 6 расці, расці, хаця ўсё меней звыклы да палётаў. Мне 10 крокаў не прайсці, ад простых словаў да прасцін, пакуль ад кропкі не адчуў палёгку. У час, калі патрэбна спаць і сніць цябе ці не цябе, прыходзіць рыфмы і радкі прыходзіць. То гучныя 100 дэцыбел, то хворыя, што з ДЦП, то дзіўныя, нібы мае прыгоды. У час, калі патрэбна спаць, я часам сплю. Я часам сплю. І прачынаюся бадзёры і звычайны. Але цяпер стаю, палю, адкрыўшы вокны і зямлю. Тым болей пішацца і паліцца адчайна. Гэта дзіўнае пачуццё, як плывеш, куды плынь вядзе, так паціху цячэ жыццё, і мяняюцца ноч і дзень, а за годам мінае год. Незаўважна, як серыял, што не мае зусім прыгод, бо сюжэт стаў танней утрая. Не аброс яшчэ так імхом, каб работа адно бабло. Ты часцей пры сабе імхо, дзе сказаць нешта трэ было. Ці згубіўся, ці проста згас, мой далёкі, як ты, маяк. Можа, фільм проста не пра нас, бо сюжэт стаў танней утрая? Восеньская хандра ці туга наплываюць хвалямі адна за адной. Возьмешся з чацвярга не лгаць і не ныць, калі Ной не ныў, але ты не Ной. Сілішся ўпаляваць новы дзэн, на худы канец птушку шчасця знайсці. Ад бяздзеяння не знаходзіш месца нідзе. Нават дробную лодку. Бо ты не Ной. Людзям тонкай душэўнай арганізацыі жывецца цяжэй. У іх рэфлексіі, абзацы, месца для тэм і імправізацыі. Тут не ўвязацца, там не звязацца. Не жыццё, а танцы феі дрожжэ. Людзям тонкай душэўнай арганізацыі цяжка знаходзіць дзэн. У памяць усё ўразаецца. Ад каланізацыі да каналізацыі, і наўрад ці пасля прызнаецца, што сапсавала дзень. Людзям простай душэўнай арганізацыі ўсё да задніцы. Можа, для першай спрыту забракавала ці проста другую скрыпку сам абраў па жыцці. Моцна сябе і ў прынцыпе не нагружаў тугой. Проста быў добрай скрыпкай. Добрый, але другой. Бачыў святло сафітаў, хоць не стаяў пад ім. Да першых было завітваў, ды шляхам ішоў сваім. Першых змянялі часта. Перагарэў, не змог. Там цяжар душы заўчасны, той выказаўся ды змоўк. Быць жа другім бяспечней, можна зразаць кругі, словы выкідваць з песні. Што з цябе ўзяць? Другі. Ты перамог амбіцыі, ты перамог авацыі, так што раптоўна быццам табе пачало здавацца, што першы зусім не першы, а першы якраз другі. Іх трэба ўвесь час суцешваць, ім трэба ўпраўляць мазгі. Як добра быць проста побач з чарговым царом звяроў. Бо першыя, ты гэта помніш, нішто без другіх нумароў. Люк, я твой тата. А дзе ён, мой тата? Я, у якога заўжды з краю хата, быў гадаванцам матулі з бабулей. Тое, што мелі, тое і абулі, тое, што мелі, з таго і кармілі. Не, я не скарджуся, ты не падумай. Дайце мне іншае, дык не пайду, толькі ж цябе так не замянілі. Быў ні чужым, ні сваім, а нічыйным. У ноч сыходзіў да іншай жанчыны, потым праз тыдзень вяртаўся дадому. Што там з табою было? Невядома. Люк, я твой тата. А дзе ён, мой тата? Знік, ды зляцеў у далёкія штаты. Далёкія штаты. Сам навучыўся, як трэба галіцца. Маму прасіў, як бы не памыліцца, а мне ж патрэбна было так немного. Толькі бацькоўскага слова якога. Люк, я твой тата. А дзе ён? Мой тата. У спадчыну мне перайшла твая хата, дзе не сустрэлі ні ранку, Ни ночи. Я уже не помню, Амаль, твои вочы. Не выйшаў ты і ў гэты раз, а сочыш са сваіх узвышшаў. Праз столькі год падзеяў праз, ці бачыш, сын як ладна выйшаў. А я чакаў з усіх дарог, калі чаканне ўжо стаміла, і то нямногае збярог з маіх дзіцячых успамінаў. Як мы знайшлі чароўны лес, палянку, поўную гасцінцаў. Куды б ні ішоў пасля далей, нясу з сабой той цуд дзяцінства. Мяняе час жыцця маршрут, як у абменніку даляры. А ў хаце нашай кожны кут нагадвае, як ты цясляру. Быў жнівень, Ваймар. Я разьбе гадзіну прысвяціў замест, каб і побач я адчуў цябе. Ледзь з рук не выпала стамеска. Нішто не стане як раней. Ды праз усе знаходкі, страты глядзіш з люстэрка на мяне. Такі высокі і вусаты. Віця жыве адзін, колькі ўжо лет і зім. Можна яшчэ трываць, працай сябе грузіць. Віцю 52, Віця жыве адзін. Ён малады такі, просіць, каб з ім на ты. Дзевак у дзве шчакі, каб не губляць матыў. Бачыць жыцця блакіт, віцевы васількі. Віктор з лаціны як? Ну, пераможца я. Перамагаю свінг. Віктор, які ты янг? Што ж ты сям'ю не звіў? Віктор з лаціны як? Ёсць у яго сем нот. Гэта яго сям'я. Што да такой зямной жонка была змяя. Гэта было даўно, нават не ўспомніць як. Гэта было даўно, нават не ўспомніць як. Нават не ўспомніць як. Віктор адзін зусім. Ён перад сном басіць. Толькі сярод сінкоп ніжнімі ля і сі. Верыць, што хопіць сіл. Гэта дзяліць з сынком. Напэўна, думкі матэрыяльныя. Бо як тлумачыць сабе нябачнае? А ты паўсюдна са мной здараешся, як снег, як цень, ці гаўно сабачае. Глядзіць беспрычынна, такімі вачыма, тваімі вачыма, трываць немагчыма. Пытаю яе, што зрабіў я злачыннага? Стаіць, пазірае, нібыта спрычынены я да чагосьці зусім немагчымага. Не чуе нічога. Паслухай, пад чым яна? І ўдзень, і ўначы будзе мусіць сачыць, і не ўцячы, ад сябе ж не ўцячы. Дзе правініўся? Якімі ўчынкамі? Быў ці адзін, ці з якімі дзяўчынкамі? Можа, бадзяўся ў якіх далячынях? Будзе маўчаць. Ну то добра, маўчы. Кожны дзень піша дзіва лімерыкі, толькі «Таймс» не друкуе. Кажуць, хлопча дуркуе, вершатворца з далёкай Амерыкі. Баяніст Аляксандр з-пад Буда кашалёва буяніць не буду. Сядзе дома і пешшу паду да Будапешт, толькі ж ён такі круглы, як Будда. А дзяўчына Наталька з-пад Мінска усім казала, што смерць яе блізка. А пасля ўсім на дзіва хлапчука нарадзіла фантазёрка Наталька з-пад Мінска. Хлопец Валік, што was born in Kobrin, геаграфію ведае добра. У любую краіну ездзіў ён аўтаспынам, над туды, дзе кусаюцца кобры. А мастачка Надзін з Маладзечна выкідала на зэдлік яечню і казала з дакорам: так было ў Сальвадора, а цяпер і ў Надзін з Маладзечна. Музыкант містэр Джоні з Тэхасу больш за музыку любіць каўбасы, а пасля плача зол горка, што тлусцее рок-зорка, музыкант містэр Джоні з Тэхасу. Ну, а Мікіта, ці з Мінска, ці з Пінска, піша вершыкі, нібы запіскі, лепіць каўбы кілімы, не, друкуецца ў Ліме. Той Мікіта, ці з Мінска, ці з Пінска. Не выходзячы з пакою, адчуваю, што такое. І вандроўкі, і прыгоды, і гісторыя народу. А ніякіх фільмаў, кніжак, біяграфій ды мастацтва. Ёсць звычайнае да дрыжыкаў вар'яцтва. І не тое, каб і хворы, хоць не надта і здаровы. Я пайду гуляць па мору, звымем белыя каровы. Трэба лекі для калекі. А мяне задавальняе, калі ў шчасці чалавеку а нішто не замінае. Быць гагенам офігенна! Хочаш, кінуў жонку з дзецьмі, знік сабе на выспе дзесьці. Скажуць: гены, скажаш: геній. Мог жа быць звычайным полем, мець прыстойную кар'еру, хай і не вышэй ад столі, дык і не на дне кар'ера. Можа, ён крыху паехаў, як паехаў на Таіці? Адгукнуўся дзікім рэхам. Ён паехаў, вы стаіце. Скажуць: даун, трэснуў шыфер, з'ехаў з Францыі з глузду. Пазначайце шрыфтам тлустым: ён быў першы дауншыфтер. Спыняючыся перад тым, як стаць і назаўжды спыніцца, яму прыгадваліся Ніцца і Рыма, дзе не бываў, але бываў у снах і ўсіх сваіх малюнках, якімі іншым ён кірункі даваў. Пакінуўшы чужы начлег, не ведаў, дзе ён пераночыць. Ішоў, куды глядзелі вочы. Але не ў кожным шляху ёсць працяг, калі не зорачкі на небе. Магло быць горш, магло быць лепей. Хаця паспрабаваў жыццё спаўна. Адчуў, што шчасце ўсё ж было там. І супакоены пад плотам сканаў. Я змораны выбраўся з дому. Істома вяла мяне прама у бок мармуровага мора, якога не ведаю мовы, але мармуровая праўда забывае не тое, што стому, а умоўнасці кожнай умовы таго, хто далёка ад дома. Нядзельныя простыя планы: піць каву буйнога памолу, складаць неадольныя планы і мора ўсяго на замову, але было сілы замала, па-змоўніцку грукала ў скроні і хвалямі колеру маві выносіла некуды з дому. На ўскрайку старой набярэжнай, у парку, якога траціна гублялася гэтак карцінна пад безліччу розных падэшваў, якія з усіх падарожжаў прыведзены шляхам адзіным, дзяўчына ў лёгкіх адзежах была пасярод і круціла абруч. У свеце, дзе планы і кланы кіруюцца сэнсам падвойным, дзе цягнуцца даўнія войны і падаюць спелыя лаймы, спыніўшыся тонка, павольна, бы з лёгкай рукі Далай-ламы, нібы ў перапынку рэкламы, дзяўчына круціла абруч. Навошта Паверчаным колам. Кручуся, схапіўшы аберуч. Жыццё. Вось садок, потым школа, вучоба, кар'ера хаўерам. А ўрэшце ўсё так выпадкова, бы выйсці і трапіць на бераг, дзе з поўным сусветным даверам жанчына круціла абруч. Круціла абруч. Такі туман, нібыта малако, разлілася па гораду ракой. Накрыла скрозь дамы да самых дахаў. І звыклы шлях стаў вечным млечным шляхам. Такі туман, нібыта малако. І хай не піць, але кранаць рукой і патанаць у гэтым тумане, як у мане. Выпадковая усмешка прыемнай асобы свет змяняе да лепшага, хай часова. Камплімент пра адзенне з піжонскім фасонам паляпшае твой дзень, хай зноў жа часова. Проста добрая песня з матывам папсовым сваю магію здзейсніць, няхай і часова. Але у свеце, дзе сумна бывае гадамі, Там, дзе з месца не ссунуць сумневу фундамент, дзе не проста пачаць і нялёгка працягваць, як ахопіць адчай і няўмоўная цяжкасць. У люстэрку скажонным пабачыш бяссонна, як пад цёплым дажджом зноў растуць парасоны. І журбота сціхае з тым сумам сусветным, як накрые каханнем і трошкі абсентам. Хочацца ісці і выгульваць лепшы свой гарнітур. Верыць, што добры дзень вось цяпер, сёння. Раптам твой шанец ідзе, а ты такі гарны тут, што размінуцца ніяк пры такой персоне. Модным, прыгожым, выходзіць з нагоды і без, гонарам, з гонарам, з горадам, гонарам і гэтакім крокам насустрач прыгодам, якія даўно цябе пасуць недзе на Нямізе ці за Камаром.